Рыбаки знайшлі новае месца з актыўным клёвам. На вадаёме Гродзенскага района на выходныя збіраюцца до 300 чалавек. Лёд можа не вытрымаць такую нагрузку, каментуюць у асводзе. Падобная небяспечная сітуацыя ўжо мела месца на невялікім участку затокі каля порта на Нёмані ў цэнтры Гродна. З мэтай папярэдзіць магчымыя трагедыі, тады спецыялісты вымушаны былі распілаваць лёд, каб ліквідаваць пагрозу для людзей. Беспакоіць аграгарадок Свіслач, вблізі деревні Карозічы. Там большое скопление рыбаков. В настоящее время проводятся рейдовые мероприятия с Гродненским райисполкомом, МЧС, УВД и осводом для предупреждения этих рыбаков, которые скапливаются в одном месте. Там около 300 человек достигает на выходные дни и пытаются ловить рыбу. В принципе, нарушений больших нету. Толщина льда там позволяет, но возле берега лед тонкий, есть возможность провалиться. У сувязі з рызыкай, звязанай з інтэнсіўным раставаннем лёду, асвод узмацняе прафілактычную работу на вадаёмах. Найбольш прэтэнзій да рыбакоў, якія працягваюць выходзіць на лёд без сродкаў бяспекі. Папярэджаны ўжо 650 чалавек. Акрамя таго, пачасціліся выпадкі выхаду на крохкі лёд дзяцей. За апошні час вынесены папярэджанні 18 непаўналетнім. Кожная накіравана па месцы навучання дзіцяці для далейшага рэагавання. Дзеці – это отдельная позиция, они выходят на лед без родителей, играют, пытаются пробить лед. Поэтому период наступления каникул детских надо обратить на это внимание, особенно родителям.